Традыцыйна ў пачатку сакавіка на Гродзеншчыне ушаноўваюць памяць заступніка дыяцэзіі святога Казіміра, сына караля Казіміра IV Ягелончыка. Гісторыя яго жыцця сягае далёкага 15 стагоддзя. Пры жыцці прадстаўнік каралеўскага роду адначасова выконваў абавязкі памагатага бацькі, наступніка трона і служыў Богу і людзям. Спалучаў рэлігійнае жыццё з палітычнай дзейнасцю. Захоўваў у сэрцы зерне веры, якое сагравала кожнага, з кім кантактаваў каралевіч. Быў шчырым прыхільнікам Эўхарыстыі і Найсвяцейшай Панны Марыі. Прысвячаў шмат часу малітве, нярэдка калі ўжо панавала вячэрняя цішыня і ўсе адпачывалі, ён стаяў на каленях на парозе святыні. Ведаем з крыніц, што бачылі нават яго, які кленчыць перад закрытымі дзвярамі касцёла і моліцца, узносячы з глыбокай верай усе малітвы да Бога. І таксама пасля гэтага ён перадаваў усе, якія меў сродкі на патрэбы бедных. Вельмі добра адносіўся да людзей, асабліва да людзей бедных, да людзей патрабуючых, для якіх дарога да яго, гэта каралеўства, было адкрыта заўсёды. Не было без преград, маглі прыходзіць і прасіць аб якуюсьці дапамогу, аб якуюсьці сапраўды падтрымку, чым і займаўся святы Казімір. У гэтым вялікім посце, які перажываем цяпер, яго прыклад асабліва важны для кожнага з нас, для чалавека веруючага. У чым? А ў тым, у гэтай міластыні, якую ён даваў для патрабуючых, для бедных. Ён, як багаты чалавек, кароль, які меў пасаду, які меў сродкі, ён прадстаўляе гэта, адкрывае сваё сэрца на патрэбы бедных. Гэта прыклад для кожнага з нас. Святы Казімір абвешчаны заступнікам Літвы і Польшчы, а таксама Гродзенскай дыяцэзіі. Ён з'яўляецца заступнікам моладзі і рамеснікаў. Па традыцыі ў дзень літургічнага ўспаміну святога Казіміра Каралевіча 4 сакавіка на землях, дзе асаблівым чынам ушаноўваюць святога, адбываюцца кірмашы пад назвай казюкі. Рамеснікі прадстаўляюць на іх свае вырабы, сельскагаспадарчыя прылады і іх дэталі, хатняе начынне, творы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва з гліны, скуры, дрэва, металу і саломкі. Сёлета кірмаш казюкі ў Гродні сабраў звыш 150 майстроў и рамеснікаў з Беларусі, Литвы и Польшчы. Я постоянный участник праздника «Казюки». У нас изделия очень интересные. Мы представляем фотокомпозиции Старого Гродно, зарисовочки различные, что интересно для туристов и для гостей. Еще у меня есть такая особенность. Я делаю композиции с натурального пера, с перышек разных декоративных птиц. Вот. На шелке. Очень интересная работа. Здесь бабочки порхают, цветочки разные. Они живут просто. Рыбки плавают. И все это сделано с большим терпением, потому что не дыша, можно сказать. Когда-то упало мне перышко на ладонь. И вот я рассмотрела эту красоту, солнышко как раз светило, и я подумала, как красиво, надо попробовать делать композиции. Казюкі славяцца не толькі багатым святочным гандлем, але і насычанай культурнай праграмай. У гэты дзень гарадскія плошчы пераўтвараюцца ў сапраўдныя гарады майстроў, дзе многія дзеляцца сваімі уменнямі з гасцямі, якія прыйшлі на свята. Разогреваю металл. Потому что металл с виду, что он твердый такой. Когда нагреваешь, дальше как пластилин, здесь именно нужна скорость. Сейчас вот она начинает, а я ей только потом помогаю держать, потому что все сама делает. В данный момент работаю у себя на подворку. Сбежал с города. Сейчас живу возле города. И прямо во дворе на участке была старинная кузня. Отреставрировал ее и прямо там. Там работаете? Да. Держи. На гродзенскіх казюках па традыцыі можна знайсці віленскія велікодныя вербы.
Напярэдадні пальмовай нядзелі іх з ахвотай набываюць мясцовыя гараджане. Я уже на протяжении 20 лет, как пошла на пенсию, занимаюсь вот сухоцветами, в том числе вербами и другими поделками. Но 2 года, как я получила увечье и сижу дома. Цветы вот эти вырастила, а вот собрать травки разные я уже не в состоянии, потому что я только хожу и прохаживаюсь возле своего дома и в ближайший магазин. Вот у меня и букетики вот такие я делаю. О, разные корзиночки делаю. Но теперь в основном сконцентрировалась на вербочках. Я очень-очень довольна, что я вот сейчас столько много знакомых встретила, с кем работала. И, конечно, я очень довольна сегодняшним днем. Сёння святочны кірмаш Казюкі з'яўляецца своеасаблівым брэндам горада, які сягае каранямі ў каталіцкую традыцыю ушанавання святога Казіміра. У гэты дзень ва ўсіх касцёлах Гродзеншчыны святары ўзгадваюць у літургіі імя святога, просячы яго заступніцтва перад Богам.